Мінск у чаканні новага цыркавога шоу знакамітых запашных. Паказ лялька з удзелам экзатычных жывёл. У якасці прэзентацыі новага праекта браты запашныя падрыхтавалі забаўны квест. Па ўмовах разам з Эдгарам Запашным прадстаўнікі розных сродкаў масавай інфармацыі збіралі назву шоу па літрах на розных пляцоўках. Першае выпрабаванне спаборніцтва на багах, а потым каманду знакамітых цыркачоў чакае сяброўскі футбольны матч. Наша задача с братом – это как можно больше доставить удовольствие тем людям, которые приходят к нам на шоу. А сегодняшняя наша задача – это, наверное, порадовать тех людей, которые будут принимать участие в нашем квесте. Ну, в основном это журналисты, которые тоже обременены своими буднями, которые каждый день делают одну и ту же работу. И вот, может быть, помочь немножко отвлечься, увидеть то, что мы не замечаем рядом с собой. Браты Запашныя ініцыировали у Беларусі некалькі дабрачынных акцій. Многія дзеці з дамоў інтэрнатаў, сіроты і інваліды атрымаюць магчымасць наведаць новае цыркавое шоу.